Перспективы супрацоўніцтва у сферы вытворчасці каштоўных вырабаў, а таксама разгледзелі некаторыя пытанні уніфікацыі законодаўства ў гэтай сферы. У прыватнасці размова ішла аб магчымасці больш цеснага супрацоўніцтва гомельскага завода «Крышталь» з групай «Алроса», якая з'яўляецца буйнейшай у свеце кампаніяй па здабычы алмазаў. Апрача таго, абмеркаваны пытанні стварэння ў рамках Еўразійскага эканамічнага саюза агульнай сістэмы маркіроўкі каштоўных камянёў і металаў. Адпаведная работа зараз праводзіцца на ўсёй тэрыторыі агульнай прасторы, але беларуска-расійскія напрацоўкі можна лічыць арыенцірам. Як чакаецца, такая сістэма дазволіць значна зменшыць колькасць рэалізуемых на рынку падробных тавараў і павысіць канкурэнтаздольнасць вырабляемай прадукцыі. В этой связи особенно важно было посмотреть на производство на «Крышталь», посмотреть на его возможности. Во-первых, не секрет, что мы планируем вести маркировку в том числе и на бриллианты. И здесь опыт, который наработан на «Крышталь», он был полезен, во-первых, для того, чтобы мы сделали похожие вещи себе, а во-вторых, для того, чтобы могли эту маркировку делать в унифицированном режиме.